Чарговыя 6 дронаў «Шахет» лёталі цягам апошніх сотняў над галовамі беларусаў, паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Адзін з дронаў праляцеў над беларускай тэрыторыяй 150 кіламетраў, фактычна над паловай Палесся. 300 кілаграмаў выбухоўкі здольныя знішчыць некалькі жылых шматпавярховікаў. Я не стамлюся адкрываць беларускія прапагандысцкія выданні і шукаць там інфармацыю пра смерць над нашымі галовамі. Але лукашэнкаўскія пісакі, як і раней, вады ў рот набралі. У іх там марафон адзінства і гэтак званыя выбары. Навошта народ пужаць расійскімі дронамі? А пазней крыўдзяцца, што іх за журналістаў не прызнаюць. Гэта праграма «Тыдзень з Ігарам Кулеем». І сёння вашай увазе. Злавілі за руку польскую фірму, якая стварыла ў Беларусі фірму-пракладку і працягвае гандаль з падсанкцыйным Белазам. Добрый дзень яшчэ раз. Я журналіст Белсата, якое з'яўляецца часткай польскага тэлебачання. Выключите камеру, не записывайте. Добра, выключу камеру на хвіліну. І размова з акцыянерам польскай фірмы, што працягвае гандлёвыя адносіны з Белазам, нягледзячы на санкцыі. Чи потым, як буде впроваджена санкція, ці пасля таго, як былі ўведзеныя санкцыі, кампанія «Полмарк» вела з Белазам гандлёвыя перамовы. Сланы якісь гандлёвыя оферты. Нічога про гэта не ведаю. Любіце беларускую малочку? Будьце асцярожныя. Уся праўда пра айчынныя кефір і малако ў праслухоўваннях, здабытых кіберпартызанамі. В субботу принудительно заставила мужа купить наш кефир, Наташа. Полный А пачынаем выданне абсалютна неверагоднай і сенсацыйнай гісторыяй, якая яскрава распавядае пра тое, як працуюць дзіркі ў заходніх санкцыях. Калі я першы раз пабачыў дакументы па супрацы польскага прадпрыемства з беларускім падсанкцыйным Белазам, я не мог паверыць, што такое магчыма ў 2024 годзе. З іншага боку, гэта паказвае, наколькі моцна рэжыму Лукашэнкі залежыць на тым, каб захаваць хоць нейкую магчымасць прадаваць свае тавары на захадзе. Расследаванне сталася магчымым дзякуючы супрацы з ініцыятывай «Белпол», а таксама польскім выданнем «Газета Выборча». Я займаўся гэтай справай 2 апошнія тыдні. На ўласныя вочы пабачыў Белазы на тэрыторыі Польшчы. Вашай увазе вынікі гэтае працы. Гэта усім нам добра вядомы Белаз. Гонар беларускай прамысловасці. Мадэль 7540А. У параўнанні з Белазам усе іншыя самасвалы выглядаюць як забаўкі. Ну, ўзяць хаця б польскі самасвал «Кронас». Куды яму да нашага? Пачакайце, а яны дакладна розныя? Тата, это ж аднолькавая машина. Нават моя 6гадовая дачка бачыць, што на фота адзін і той самы самазвал. Акрамя пары налепак і шыльдзіка «Кронас» замест «Белаз» няма абсалютна ніякай розніцы. Жарты на бок, бо справа выглядае вельмі сур'ёзна. Дзякуючы ініцыятыве «Белпол» у нашых руках апынуліся дзясяткі дакументаў. З іх вынікае, што нягледзячы на тое, што Белаз ужо 3 гады знаходзіцца пад санкцыямі Еўразвязу і Злучаных Штатаў, польская фірма «Полмарк» працягвае прадаваць у Еўропе новенькія самазвалы і рамантаваць раней прададзеныя машыны, ставячы на іх дэталі з Беларусі. А да таго ж дапамагае падсанкцыйнаму Белазу завозіць у Беларусь кампаненты заходняй вытворчасці. Як такое магчыма? Глядзіце далей. Мы выправіліся на поўдзень Польшчы, у горад Кельцы, каб пабачыць усё на ўласныя вочы. На месцы сустрэліся з журналістам Гжэгажам Вальчакам з самага аўтарытэтнага польскага друкаванага выдання «Газета Выборча», які разам з Белсатам і Белполам расследуе гэтую справу. На наше здзіўленне, нават у 2024 годзе «Полмарк» не хавае сваіх шчыльных сувязяў з беларускім прадпрыемствам. На сцяне аднаго з будынкаў велічэзны надпіс «Белаз». Падворак запоўнены самазваламі беларускай вытворчасці. Частка з іх пад шыльдамі «Белаза», частка пад уласнай гандлёвай маркай «Кронас». Побач аўтамабілі з рэкламай «Сервіс Белазаў». Але перш чым выправіцца і паразмаўляць з дырэкцыяй «Полмарку», трэба грунтоўна вывучыць дакументацыю, а таксама гісторыю супрацы гэтай кампаніі з Белазам, каб мець аргументы і доказы. «Полмарк» і «Белаз» пачалі працаваць разам у 90-х. Супраца была настолькі плённай і каштоўнай для беларускага боку, што ў актыве бяззменнага прэзідэнта праўлення кампаніі «Полмарк» Кельцы Марка Сверча
ёсць цэлы набор граматаў як ад кіраўніцтва Белазу, так і ад Савету міністраў Беларусі і асабіста міністра прамысловасці Рэспублікі Беларусь Віталія Воўка. Адзін з дзясяткаў дакументаў, які ёсць у нашай рэдакцыі, найболей трапна тлумачыць сутнасць адносінаў паміж двума фірмамі. Тэкст напісаны прадстаўнікамі Белазу. Зацытую. Белаз вядзе актыўную працу з кампаніяй Полмарк Кельце па прасоўванню сваёй прадукцыі на рынку Польшчы і іншых краінаў Еўразвязу. Супольная праца заключаецца таксама ў паступовай лакалізацыі вытворчасці кар'ерных самазвалаў Белаз у Польшчы на базе вытворчых і сэрвісных магутнасцяў кампаніі Полмарк Кельце. Па сутнасці, Белаз прызнае, што Полмарк з'яўляецца ягоным фарпостам у Еўразвязе. А зараз просьба на момант сканцэнтраваць сваю увагу. 21 чэрвеня 2021 года Белаз патрапіў у санкцыйны спіс Еўразвязу у адказ за палітычныя рэпрэсіі на прадпрыемстве пасля выбараў 2020 года і як істотная крыніца прыбыткаў для рэжыму Лукашэнкі. Ад гэтага моманту супраца паміж Полмаркам і Белазам становіцца немагчымай. Ну, амаль. Камусьці ў галаву прыходзіць ідэя аб стварэнні пракладкі, якая дазволіць працягваць гандаль, як ні ў чым не бывала. Грамадзянін Беларусі Александр Томчык рэгіструе ў Менскім гарвыканкаме таварыства «Еўрамарк Камплект». Звярніце ўвагу на назвы «Полмарк», «Еўрамарк». Супадзенне? Ад гэтага моманту Белаз разбірае свае самазвалы на запчасткі ў так званыя СДК-камплекты і прадае наборы запчастак кампаніі «Еўрамарк», а тая, у сваю чаргу, прадае іх польскай фірме «Полмарк». У накладных няма ніякага Белаза, а значыцца, усё свабодна праязджае праз мяжу. У Кельцах гэтыя СДК-наборы збіраюць, ставяць на іх еўрапейскі рухавік, які адпавядае мясцовым нормам па экалогіі. І, як вы пэўна здагадаліся, гэта ўжо ніякі не Белаз. Гэта польскі самазвал маркі «Кронас». Вы скажаце, няўжо санкцыі так проста абысці? Выглядае на тое, што так. Паўтараем яшчэ раз. Санкцыі забараняюць любым фірмам з Еўразвязу супрацоўнічаць з падсанкцыйнымі кампаніямі ці імпартаваць іхную прадукцыю. Але генеральны дырэктар Полмарку Марек Сверч пачуваецца настолькі ўпэўнена, што часамі нават не карыстаецца фірмай-пракладкай і кіруе лісты наўпрост ад імя сваёй польскай кампаніі на імя дырэкцыі Белазу. Вось тут, у кастрычніку 2022 года, просіць знізіць кошт на 2 Белазы, якія Полмарк збіраецца прадаць кліенту на тэрыторыі Еўразвязу. А вось тут, у сакавіку гэтага года, просіць дырэктара маркетынг-цэнтра Белаза Васілія Шостака прадставіць камерцыйную прапанову на 10 Белазаў для ўдзелу Полмарку ў філіпінскім тэндары. То бок гаворка на хвілінку пра міжкантынентальную схему. Ёсць адказ і на тое, дзе нарадзілася ідэя па абыходзе санкцыяў. У сакавіку 2022 года Белаз звярнуўся да фірмы Полмарк з просьбай фінансава падтрымаць футбольны клуб «Торпеда Белаз». У маіх руках зваротны ліст, у якім Полмарк кажа, што не можа гэтага зрабіць, бо Белаз знаходзіцца пад санкцыямі. Але галоўная інфармацыя напісана ніжэй. Чытаю. У гэты час прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу кампанія «Еўрамарк Камплект» на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, якая плануе ажыццяўляць пастаўкі тэхнікі вытворчасці Белаз для Полмарк Кельце, а таксама прапрацоўвае магчымасць пастаўкі некаторых неабходна важных камплектуючых еўрапейскай вытворчасці. З павагай, прэзідэнт праўлення, дырэктар Марек Сверч. Выглядае як чыста сардэчнае прызнанне ў стварэнні схемы па абыходзе санкцыяў. З гэтай інфармацыяй мы гатовы ісці да кіраўніцтва Полмарку і задаць ім нашыя пытанні. Дырэктара Марека Сверча на месцы не было, але з намі пагадзіўся сустрэцца віцэ-дырэктар. Яго таксама клічуць Марек Сверч, імаверна, сын кіраўніка. Няхай вас упусцяць і ім правядуць да мяне. Добра, вялікі дзякуй. Падворак застаўлены тэхнікай Белазы «Кронас». Большасць машынаў, якія мы бачым, ужываныя. Відавочна, прыехалі на сервіс. Побач з некаторымі машынамі здэмантаваныя запчасткі і новенькія скрынкі з надпісамі кірыліцай. Бачым і назву беларускай фірмы пракладкі «Еўрамарк Камплект». Перад прыёмнай дырэкцыі сцяна з дыпломаў і ўзнагародаў.
Добрый дзень яшчэ раз. Я журналіст Белсата, якое з'яўляецца часткай польскага тэлебачання. Выключите камеру, не записывайте. Добра, выключу камеру на хвіліну. У надзеі на шчырую размову мы спынілі запіс. Але дыялог з віцэ-дырэктарам не заладзіўся. Мы выйшлі з прадпрыемства без адказаў на пытанні. Ну што, мы зайшлі ўнутр, запыталіся, ці ёсць дырэктар на месцы. Нам сказалі, што яго зараз няма, але ёсць віцэ-дырэктар. Я набраў яго, ён прадставіўся чалавекам з Беларусі, які хацеў бы з ім сустрэцца. Ён запрасіў, мы схадзілі на тэрыторыю Полмарка. Вось, калі я зайшоў у ягоны кабінет і прадставіўся, што я з'яўляюся журналістам, пачаў задаваць яму пытанні. У яго тут жа не было для нас часу, ён сказаў, што давайте пасля Новага года паспрабуем з вами дамовіцца на нейкае інтэрв'ю. Карацей, пазбегаў адказаў на нейкія пытанні, хаця мы былі вельмі настойлівыя і пыталіся, ці яму вядомая фірма Еўрамарк, ці тут зараз на тэрыторыі гэтага прадпрыемства ёсць запчасткі, якія дастаўляюцца з Беларусі, на што ён альбо прыкрываўся гандлёвай таямніцай, альбо казаў, давайте пазней, давайте на інтэрв'ю дамовімся праз некалькі дзён ці ў наступным годзе. Карацей, увесь час пазбегаў. Адзінае, што ён паспрабаваў нам больш-менш выразна сказаць, это тое, што ад 21-го года, калі былі ўведзеныя санкцыі на Белаз, мы не займаемся вось ніякай незаконнай дзейнасцю. Ну, то бок ён вельмі добра ведае пра тое, што санкцыі на Белаз былі ўведзены. Па дарозе назад, калі ён нас адводзіў, уже выводзіў з кабінету, бо ён увесь час настойваў, што ўсё, да пабачэння выходзьце. Мы пабачылі свежыя каробкі з надпісаў Еўрамарк, вось гэтай фірмы пракладкі, якая і дапамагае абыходзіць санкцыі, а таксама пабачылі адзін самасвал, ну абсалютна новы стаіць, там пакеты, на ім яшчэ абмотана ўсё плёнкай, то бок абсалютна ўсё новенькае. І каробачкі вось з гэтымі надпісамі Еўрамарк, яны свеженькія, як быццам сёння прыехалі. Пасля таго, як нам не ўдалося атрымаць каментар ад дырэкцыі фірмы Полмарк, разам з калегам з газеты «Выборчай» мы паспрабавалі дазваніцца да іншых акцыянераў прадпрыемства і атрымаць адказы ад іх. У выніку на нашае пытанне па тэлефоне пагадзіўся адказаць спадар Матэуш Жукоўскі. Ён валодае доляй у фірме Полмарк, але не ўваходзіць у склад дырэкцыі. Таксама гэты чалавек з'яўляецца вядомым мясцовым палітыкам і чальцом кіроўнай партыі «Грамадзянская платформа» ў Кельца. Пасля запісу спадар Жукоўскі аўтарызаваў тэкставую частку размовы, якая неўзабаве з'явіцца ў друкаванай версіі ў газеце «Выборчай». У нашай праграме вы пачуеце менавіта гэты аўтарызаваны фрагмент у рэканструяванай версіі. Час ад часу я буду ўклінівацца ў гэтую размову, каб паказаць вам дакументы, якія будуць дапаўняць гэтае інтэрв'ю. Пані Матэушу, спадару Матэушу, ці фірма Полмарк займаецца імпартам белазаў у Польшчу? Белазу вспулка, напевно, не спровадza. Кампанія дакладна не імпартуе белазы. Пасля ўвядзення санкцыяў быў пераходны перыяд у некалькі месяцаў, а потым супрацоўніцтва спынілася. Хаця самазвала ў Польшы больш за 5000, але гэта былыя ва ўжыванні. Нават на сядзібе прадпрыемства іх на плошчы 15-20 такіх. Ужываныя, хоць некаторыя з іх перафарбаваныя або цалкам адноўленыя. Калі Савецкі Союз разваліўся, дык лады таксама ездзілі па Польшчы. Вем же прадукуеце, я ведаю, што вы робіце самазвалы маркі «Кронас». Як яны паўстаюць? Спулка робіць он. Кампанія робіць гэта, абапіраючыся на большых 30гадовы досвед. У яе вялікая база тэхнічных чарцяжоў і доступ да пастаўшчыкоў, у тым ліку тых, хто супрацоўнічаў з Белазам. Кампрэсары з Літвы, радыятары з Румыніі, рухавік шведскі, Сканіі і гэтак далей. Звыш 150 пастаўшчыкоў. Частку элементаў, як, да прыкладу, выхлапныя трубы, фірма робіць самая. Ствараюць уласныя машыны з паўфабрыкатаў, пераважна з ЕЗ. І тут я вымушаны першы раз увайсці ў гэты дыялог. Сапраўды, у нас ёсць дакумент, які сведчыць, што Полмарк замаўляе ў Белаза не цалкам укамплектаваныя самазвалы. Вось у гэтым лісце на імя Белаза дырэктар Полмарку просіць прадставіць гандлёвую прапанову на 10 машынаў, без рухавікоў, без гідраакумулятару, без помпы дазатара, без муфты, без пускавога вадкаснага падагравацеля і без краткі радыятару. І ўсё. Наколькі зразумела, гэтыя 6 дэталяў Полмарк паставіць сам. Пра ўсё астатняе, то бок лічыце 90% самазвалу, яны запытваюцца ў Белаза. Ці зна пан фірма, ці знаёмыя вы з беларускай фірмай Еўрамарк? Ці Полмарк вядзе нейкую супрацу з Еўрамаркам?
Ostatnio spółka pytała przedstawiciele Euromarku. Недавно компания пыталась у прадстаўнікаў Евромарк, ці можна імпартаваць тармазныя накладкі і валы. Вытворцы гэтых элементаў не падпадаюць пад санкцыі. Часам кампанія імпартуе камплектуючыя розныя элементы з іх, але гэта пад такім кантролем, што немагчыма ўявіць. Тавар на мяжы затрымліваюць на 2-3 сотняў і ўскрываюць скрыні. Завесці цэлы БелАЗ у Польшчу немагчыма. А вось ліст ад фірмы «Еўрамарк», напісаны 8 кастрычніка 2024 года, 2 месяцы таму. «Еўрамарк» звяртаецца да «БелАЗа» з просьбай адкрыць ім магчымасць скласці рэкламацыю ў электроннай базе «БелАЗа» на сапсаваны самазвал. Ну або адкрыць такую магчымасць не «Еўрамарку», а адразу фірме «Полмарк Кельцы». Чаго ўж там гуляць у сапсаваны тэлефон? На тое, што «Полмарк» не мае права працаваць з падсанкцыйным «БелАЗам», ніхто не звяртае ўвагі. А чи не цałый БелАЗ, а не цэлы БелАЗ можна прывезці? Напрыклад, разабраны на запчасткі. Ну, ці проста запчасткі для рамонту БелАЗаў. Ale jak? Nie ma takiej możliwości. Але як? Няма такой магчымасці. Не правядзеш у рух, нават як складзеш. Пад новым брэндам, калі ласка, не прапаноўвайце такія рэчы. Ды нават пад новым брэндам. БелАЗ цяпер і доўга, наколькі я ведаю, не будзе выпускаць самазвалы, якія адпавядаюць еўрапейскім стандартам. Так, я разумею, о co panu chodzi. Так, я разумею, пра што вы гаворыце, пра экалагічныя нормы. Вы ставіце на самазвалы рухавікі заходняй вытворчасці. To nie jest wcale takie proste. З тэхнічнага гледзяча не ўсё так проста. Адной толькі замены рухавіка недастаткова, каб гэтая машына адпавядала еўрапейскім стандартам. Spełniał normy europejskie. А co by w takim przypadku mógł pan powiedzieć? A что вы можете ў такім выпадку сказаць пра тое, што самазвалы БелАЗ і Кронас абсалютна падобныя адзін да аднаго? І характарыстыкі абодвух самазвалаў абсалютна ідэнтычныя, калі параўнаць іх на інтэрнэт-старонцы БелАЗа і на старонцы Полмарка. Моц, вага, аб'ём кузава і нават назвы мадэляў такія ж самыя. І у вас, і у БелАЗа мадэль называецца 7540А. Zgadza się, że wygląd jest identyczny. Так, згодны, вонкавы выгляд ідэнтычны. Не буду ўдавацца ў падрабязнасці, але гэта пра сертыфікацыю ды іншае. Самазвалы адпавядаюць розным дырэктывам, нарматывам па трываласці і гэтак далей. А паколькі прадпрыемства шмат гадоў супрацоўнічала з БелАЗам, то прасцей за ўсё было скапіяваць гатовае рашэнне. Можна сказаць, што прадпрыемства вырабляе падробку БелАЗа, таму што вонкава ён падобны, але ёсць і адрозненні. Рухавік, перадача, сістэма ахалоджвання, прывад, гэтак далей. Адрозніваемся і грузападымальнасцю. Бо ад новага года нашыя самазвалы будуць мець грузападымальнасць больш за 50 тонаў. Прошу мне powiedzieć, скажыце, ці вы адсылалі ў Беларусь нейкія дэталі для самазвалаў, якія куплялі на тэрыторыі Еўразвязу? Напрыклад, аўтамабільныя крэслы. Firma sprzedała towary. Прадпрыемства прадавала тавары, але пад санкцыямі яны не былі. Czy pan wie, że te fotele? Вы ведаеце, што па дакументах, якія ёсць у нашай рэдакцыі, гэтыя крэслы трапілі на БелАЗ? Nic mi na ten temat nie wiadomo. Я пра гэта нічога не ведаю. Прадпрыемства нічога не прадавала БелАЗу. Dzisiaj byliśmy na firmie Polmark. Калі мы былі на фірме Polmark, мы перадалі віцэ-дырэктару адзін з лістоў, які быў высланы вашай кампаніяй БелАЗу. Там напісана, што асоба, звязаная з фірмай Polmark, зарэгістравала ў Беларусі фірму, праз якую можна будзе працягнуць супрацу паміж БелАЗам і Polmarkам. Я ведаю, што вы чыталі гэты ліст. Што вы можете сказаць на гэты конт? БелАЗ zwrócił się do przedsiębiorstwa. БелАЗ звярнуўся да прадпрыемства і не толькі нашага з просьбаю аказаць спонсарскую дапамогу спартыўнаму клубу. Кампанія не рабіла гэтага і не мае намеру спансіраваць нейкі там клуб у Беларусі. Мы адказалі, што гэта можа зрабіць кампанія, якая з намі супрацоўнічае. Вось і ўся гісторыя. Але опrócz інфармацыі о wsparciu, але ў гэтым дакуменце, акрамя інфармацыі пра падтрымку для футбольнага клубу, напісана, што ў Беларусі была створаная фірма-пракладка з мэтай абыходу санкцыяў. У лісце выразна напісана: прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу на тэрыторыі Беларусі. Muszę się zapoznać dokładnie z tym pismem. Мне трэба уважліва прачытаць гэты ліст, але наколькі я ведаю, гэта неправда. Уласніцкіх і капітальных сувязяў няма. Еўрамарк належыць беларусу. Мы супрацоўнічаем, маем зносіны, але больш нічога. Супраца можа скончыцца ды хоць праз 5 хвілінаў. І я зноў перабіваю размову. Я ўжо паказваў гэты дакумент. Чорным па белым напісана: прадстаўнік нашай кампаніі стварыў юрыдычную асобу кампанію «Еўрамарк Комплект». І далей, дзеля таго, каб ажыццяўляць пастаўкі тэхнікі БелАЗ на Полмарк Кельцы. Калі гэтага недастаткова, то ўнізе бачны імэйл дырэктара кампаніі пракладкі Еўрамарка Александра Томчыка. Адрас a.tomczyk@polmarkkielce.pl. Czy po tym, jak były wprowadzone sankcje, ці пасля таго, як былі ўведзеныя санкцыі, кампанія Polmark вяла з БелАЗам гандлёвыя перамовы? Высłane jakieś handlowe oferty? Nic mi na ten Нічога пра гэта не ведаю.
Czy przedstawiciele firmy Polmark brali udział, ці прадстаўнікі фірмы Polmark бралі ўдзелы ў бізнес-паездках у Беларусь на прадпрыемства «БелАЗ»? Я не был на Беларуси принаймні 6 лет. Я не быў у Беларусі прынамсі 6 год. Наколькі я ведаю, ні сёлета, ні летась прэзідэнты там не былі. Я mam dokument, w którym jest w detalach opisany. Ja маю документ, у якім падрабязна і ў дэталях распісаны пагадзінны план візіту 3 асобаў з фірмы Polmark на «БелАЗ» у сакавіку 23 года. Дырэктар Марак Сверч, віцэ-дырэктар Марак Сверч і дырэктар прадстаўніцтва фірмы Polmark у Беларусі Александр Томчык. У дакуменце таксама пазначаная мэта візіту – правядзенне тэхніка-камерцыйных перамоваў па пытаннях закупкі тэхнікі. Nic o tym nie wiem. Я нічога пра гэта не ведаю. Мне здаецца, што пасля ўвядзення санкцый такіх візітаў не было. Як пан скоментуе ten факт? Як вы пракаментуеце той факт, што ў снежні 23 года «БелАЗ Холдинг» праводзіў пераатэстацыю сваіх дылераў і Polmark атрымаў працяг сертыфіката на права прадстаўляць інтарэсы «БелАЗа» на тэрыторыі Вугоршчыны, Нямецчыны, Францыі, Партугаліі, Італіі, Галандыі, Іспаніі, Бельгіі, Чэхіі, Славаччыны да канца 2028 года. Owszem, spółka ma podpisaną starą umowę. Так, кампанія мае падпісаную старую дамову, але гэта не азначае, што яна яе выконвае. Звычайна такія кантракты заключаюцца на вельмі працяглы тэрмін. В лісце od 5 марца, у лісце ад 5 сакавіка 2024 года дырэктар Polmark Марак Сверч звяртаецца да «БелАЗа» з просьбай падрыхтаваць гандлёвую прапанову для ўдзелу ў тэндэры на закупку 10 самазвалаў на азіяцкім рынку. Вы раней казалі, што Polmark не мае больш гандлёвых дачыненняў з «БелАЗам». Гандлёвых павязань з «БелАЗам». Nie wiem, co pan Marek Swiercz mógł podpisać. Я не ведаю, што мог падпісаць спадар Марак Сверч. Ён ужо 3 месяцы на бальнічным. Пра тэндэр на азіяцкі рынак чую ўпершыню. Rynek azjatycki. Як бы запытаўся ў пана як у палітыка, калі б я запытаўся вас як палітыка, як бы вы назвалі сітуацыю, калі нехта спрабуе абысці санкцыі з дапамогай фірмы пракладкі? Powtarzam. Паўтараю, кампанія не мае ані капіталу, ані асабістых сувязяў, супрацоўнічае з рознымі кампаніямі, мае еўрапейскі абсяг. Spółka ma zasięg europejski. Ну вось, у прынцыпе, і ўся гісторыя, акрамя, можа, яшчэ аднаго цікавага факту. Ёсць адзін дакумент, пасля прачытання якога можна было і не рабіць усяго гэтага расследавання, а проста паказаць яго і ўсё. Называецца ён «Праект даклада гендырэктара «БелАЗ» Сергея Лесіна». У гэтым дакуменце 4 старонкі, на якіх апісана, наколькі цяжка стала працаваць «БелАЗу» пасля ўвядзення санкцыяў. І банкі з намі не працуюць, і ў портах не хочуць нас грузіць, і пакупнікі нос вароцяць, і партнёры, якія раней нам прадавалі запчасткі, больш нічога не прадаюць. Калапс ланцужкоў паставак і грашовых разлікаў. І тут жа, у гэтым дакладзе, гендырэктар «БелАЗу» прызнаецца ў абыходзе санкцыяў і нават называе кампаніі і банкі, праз якія яны абыходзяць гэтыя санкцыі. І тут я зацытую дакумент. Для экспартавых паставак ААТ «БелАЗ» выкарыстоўвае схемы з прыцягненнем непадсанкцыйных беларускіх і расійскіх кампаніяў. Літсельмаш, знаёмы нам ужо Еўрамарк Камплект і Ростмарк, каб абязлічыць наўпроставую санкцыйную сувязь з прадукцыяй для пакупнікоў і забяспечыць магчымасць разлікаў за прадукцыю, якая пастаўляецца. Я вельмі ўдзячны спадару Лесіну за тое, што ён напісаў гэты дакумент, у якім раскрыў усе свае схемы. А яшчэ больш удзячны людзям, якія перадалі гэты дакумент нам. Ведаеце, насамрэч мне крыху сумна, бо гэтая гісторыя магла б мець зусім іншы кантэкст. Уявіце сабе свабодную Беларусь, у якой рабочых «БелАЗа» не звальняюць і не саджаюць у турмы за тое, што яны хочуць сумленных прэзідэнцкіх выбараў. Краіну, з якой не трэба ўцякаць ад палітычнага пераследу. У такой краіне прадпрыемствамі, як «БелАЗ», можна было б толькі ганарыцца. А польскі партнёр, кампанія Polmark, была б яскравым узорам плённай беларуска-польскай супрацы. І мы б з гонарам здымалі б сюжэт пра тое, як у горадзе Кельце збіраюць з беларускіх запчастак магутныя самазвалы, якія пазней працуюць у кар'ерах Партугаліі і Нямецчыны. Але на вялікі жаль, пакуль што гэтая гісторыя выглядае так, як мы яе паказалі. Сёння раніцай ініцыятыва «Белпол» выпусціла ўжо 4-е расследаванне, у якім паказала, як рэжым Лукашэнкі нажываецца на адным з самых буйных дзяржаўных прадпрыемстваў – «БелАЗе». Акрамя апісанай у нашым эфіры гісторыі з Polmarkам, «Белпол» распавёў і пра іншыя схемы кіраўніцтва «БелАЗа» у іншых краінах.
более 70% всей произведенной техники под брендом БелАЗ поставляется в Российскую Федерацию. Монополистом в поставках самосвалов является торговый дом БелАЗ, который регулирует все продажи, постпродажный сервис самосвалов, занимается логистикой и снабжает покупателей расходными материалами. На этом зарабатывают все, кроме главного предприятия БелАЗ. Вся схема выстроена так, чтобы дилеры и дилеры дилеров, которые ничего не производят, являясь лишь по сути перекупщиками, зарабатывали больше самого холдинга. Начиная с 2020 года деятельность на всех направлениях стала очень сложной. Замороженными оказались сотни миллионов долларов. На 2022 год в Бельгии зависло 775 тысяч долларов, в упомянутом Чили 36 миллионов, в Индии и даже в Монголии суммарно более 18 миллионов долларов США. Весь список замороженных средств сейчас на ваших экранах. Но БелАЗ не сдается. Как мы уже сказали, постоянно ищутся схемы, лазейки, чтобы не только обойти санкции, но и как-то распорядиться имеющимися замороженными средствами. В Чили пытались перевести деньги в Банк Бразилии. Тщетно. Помимо указанных выше проблем добавляется еще логистика и невозможность исполнения договоров. На логистике остановимся подробнее. Покажем на примере, как работают неработающие санкции. Из доклада следует, что доставка одного самосвала БелАЗ в Индию в 2020 году составляла 60 тысяч долларов США. В 2024 году эта цифра удвоилась, не менее 130 тысяч долларов США. И каждый санкционный удар удлиняет и, соответственно, удорожает эту и любую другую схему обхода санкций. И каковы решения, по мнению БелАЗ? Первое. Снятие логотипов БелАЗ, идентификационных табличек, указывающих на модель техники и производителя на продукции и ящиках. Исключение в маркировках производителя и отправителя БелАЗ для минимизации риска возврата, ареста или других запретов. Схемы обхода санкций, поставки, фирмы прокладки – все это будет блокироваться. С 2023 года начались санкции не ради санкций или политического пиара, а санкции для результата. Вся информация, использованная в данном фильме к моменту его выпуска, будет передана нашим партнерам, и в реакции можете не сомневаться. У студыі да мяне далучыўся Владзімір Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы Белпол, супольна з якой мы і рабілі гэтую гісторыю. Добрый вечар. Добрый вечер. Владзімір, гэтая гісторыя здзівіла не толькі мяне. У нас ёсць яшчэ трэці партнёр, гэта газета «Выборчая». І вось польскі журналіст Гжегар, з якім мы працавалі, ён увесь час мне казаў: гэта немагчыма, схема значна больш складаная, мы чагосьці не бачым. Я яму перакладаў чарговыя дакументы, мы ў іх капаліся, і ён казаў: гэта не можа быць так, гэта проста не месціся. У Польшы ёсць такое, яны так кажуць, што гэта не памяшаецца, не змяшаецца ў галаве. Вось. Але недзе тыдзень мы перакладаем гэты дакументы, ён глядзіць іх, пераправярае і пазней кажа: гэта немагчыма абвергнуць. Але пытанне застаецца. Неужо гэта настолькі простая, прымітыўная просто схема? Одна фірма-прокладка і поехали. Да, по сути так оно и есть. Чему никто гэта тады не может зауважить? Потому что пока мы об этом не расскажем, пока мы это не покажем. И вот эта схема, и вот эта схема, и схемы, которые мы показали по другим регионам, они же сами по себе очень примитивные. Там в письме при поставках в Болгарию, там просто так директор вот этого филиала, то есть тоже такой фирмы прокладки, такой болгарской, он говорит о том, что пускай фирма прокладка белорусская, Литсельмаш, она перед тем, как загружает разобранный самосвал БелАЗ, убирают все обозначения: Беларусь, Жодина, чтобы не было даже ВИН-номера по некоторых моментах, чтобы все это заподлицо закрасить. И вот эта же схема, в принципе, используется и в Польше. Когда просто есть у готового БелАЗа, у него есть там свой код ТНВД. Естественно, если привозить полностью БелАЗ, на границе будут вопросы. БелАЗ разбирают, и он уже идет как просто СКД-комплекты. То есть просто некие узлы, которые произведены неподсанкционным предприятием. Все документы, все совпадают. Это же невозможно сказать, что это БелАЗ. Там не знает тот таможенник или еще кто-то, он не знает, что это может быть БелАЗ.
Его привозят в Польшу, его собирают, ставят двигатель внутреннего сгорания, меняют уже логотип на Кронос, и вуаля. И по всей Европе катается, в принципе, белорусский БелАЗ, на котором, вот если брать эту схему и рассматривать так детально, там тоже в некоторых документах это было, Евромарк комплект, у них маржа 0,5% на самосвал и до 2% на запасные части. Но дальше уже сам Полмарк может зарабатывать нормально такие внушительные деньги, потому что условно они покупают за 150 вот этот вот разобранный БелАЗ, они его привозят, они ставят двигатель, и дальше они могут уже накручивать так, как они договорятся. У мяне такое пытанне, бо вось у гэтым тэлефоне гэтай размове адзін з акцыянераў нам распавядае, немагчыма прывезці ў Польшу БелАЗ, нас на Польшы затрымліваюць кожную скрыню, яе адкрываюць, трымаюць па 2-3 дні, там усё гэта даглядаюць. Я, дарэчы, прашу зараз вось паказаць нават фотаздымкі, як выглядае насамрэч вось гэтыя вузлы БелАЗаў, якія перадаюцца ў Польшу, як яны прыязджаюць. Ну, гэта ж велічэзныя кавалкі, гэта ж адразу заўважна проста, што вязуць нейкую тэхніку. Чаму палякі не спынілі? Чаму яны ні разу не задумаліся нават? Потому что, согласно документов, все легально. Никто не будет заниматься вот этими деталями, пока условно не покажут это Белпол, Белсат и польские журналисты. Если бы мы не имели всех вот этих доказательств, всего вот этого огромного массива документов, то в принципе с их точки зрения, как они эту схему построили, очень примитивно, но при этом поляки могут сказать, мы работаем... Примитивно или эффективно? Да, мы работаем с Евромарк комплект. И это касается всех схем, всего подсанкционного, что в Беларуси. Ровно так же поставляются определенные детали МАЗа. Определенные детали других предприятий поставляются на другие рынки именно так. И в случае с Болгарией используется Литсельмаш. И там есть сноска, опять-таки, в одном из докладов, где написано, в случае внесения Литсельмаш в санкции, использовать любую другую компанию из числа Министерства промышленности. При сохранении той же самой маржинальности. Так основное пытанне, якое таксама насоўваецца, працуют санкции ці не працуют санкции? Вот в этом и есть проблема, потому что когда у нас небольшое количество людей занимается всем, что связано с санкциями, а другая часть, большая часть, она просто сидит на диване, ничего не делает и говорит, так санкции не работают. Так а что вы сделали для того, чтобы эти санкции работали? Вы не сделали ничего. Вы, по большому счету, большинство из тех, кто говорит, что санкции нужно снимать, дипломатов возвращать, это люди, которые... Начиная с 1 января 2021 года, просто как заведенные говорили, что не надо никаких санкций, нужно договариваться, нужно находить какие-то точки соприкосновения. Так вот, для сведения тоже зрителей Белсат, БелАЗ, помимо всего того, что он является основной кормушкой клана Лукашенко, он является компанией, которая в настоящее время производит определенное, скажем, вооружение, в интересах Министерства обороны Российской Федерации. И что это? Ну, мы не можем сейчас об этом говорить более подробно. Нужно немножечко подождать, будет отдельный материал. Но вот, БелАЗ, помимо того, что это основная кормушка Лукашенко, на которой он за 17 лет заработал более 5,5 миллиардов долларов, так это еще компания, она поставляет вооружение для русских, которое в конечном итоге убивает украинцев. И с кого снимать санкции? Как снимать санкции? Как и Полмарк Кельце, в том числе, получается, он находится в списке, и не зря мы говорили это в расследовании, он находится в списке таких компаний-прокладок, дилеров, которые обогащают клан Лукашенко. А через такие компании, как Полмарк, фактически система поддерживает БелАЗ на таком, более-менее таком стабильном уровне, потому что уменьшить отчисления на основном рынке сбыта в России они не хотят. Потому что там большие деньги. Яны яшчэ і дапамагаюць БелАЗу таксама абыходзіць санкцыі, як мы бачылі. Напрыклад, яны некаторыя еўрапейскія часткі пастаўляюць у Беларусь праз такія пракладкі і прызнаюцца нават, што яны ствараюць гэтую фірму-пракладку Еўрамарк дзеля таго, каб навязаць супрацу з некаторымі еўрапейскімі таксама пастаўшчыкамі і відавочна збіраюцца туды пастаўляць. Ну гэта абсалютна неверагодна. Вы кагосьці інфармавалі пра ўсю гэтую гісторыю? Польскія спецслужбы, беларускія дэмсілы?
Вообще этот материал у нас появился именно после выхода первого БелАЗа, когда нам с Беларуси, с нами связались люди и сказали: да, вы правильно смотрите с точки зрения вот коррупции, но есть еще другая сторона, и вот вам необходимо на нее обратить внимание. И после этого мы начали готовить материал, мы проанализировали информацию, все структурировали, и мы работали с нашими европейскими партнерами по данной информации, мы работали с нашими заокеанскими партнерами. То есть наши визиты в Брюссель. Вы маете на увазі ініціативи Белпол? Да, Белпол приезжал в Брюссель, у нас были как публичные, так и непубличные встречи, и мы там доводили эту информацию, евродепутатам мы доводили эту информацию, и, конечно же, государственным органам Польши мы также доводили информацию, и когда вот эта, скажем так, теневая сторона нашей работы была сделана, когда мы знаем, что есть определенные моменты, есть определенные сигналы, что данная схема, прекратится. Мы решили уже выпустить расследование. Мы также знаем, что наши североамериканские партнеры с ОФАК очень заинтересовались этой схемой, потому что они, в отличие от европейских представителей, вполне спокойно могут вводить вторичные санкции в отношении компаний, сотрудничающих с подсанкционным предприятием БелАЗ. В европейской структуре не хотят этого делать, они не хотят включать в санкции, скажем, европейские компании, европейских граждан, но американцам безразлично, и это очень хорошо. У нас одна хвілінка. Што пагражае сёння вось такой фірме, як, напрыклад, Пол Маркельца? Ці ёсць для іх нейкая добрыя навіны, скажем так? Я думаю, что у них новости, в кавычках, хорошие еще будут. Потому что, я думаю, сегодняшним днем история про обход санкций и Пол Маркельца не закончится, и завтра мы обязательно увидим продолжение. Дякую великий, Владимир. Спасибо вам большое за то, что вы сделали такую классную работу. І вам вялікі дзякую. Гэта партнёрства, на гэтым яно і палягае, што разам гэта робім. Владимир Жыгар, прадстаўнік Белполу, быў у нашай студыі, а мы працягваем. Ох, і праедземся мы сёння па ўсёй беларускай прамысловасці. Адгадайце, які айчынны завод робіць сякеры, а на лета будзе рабіць рапсавы алей і збалансаваны корм для жывёлы? Адказ – Менскі трактарны, які дыктатар называе брэндам, тварам нашай краіны. Зарабляць на беларускіх трактарах у прадпрыемства атрымліваецца кепска. Магчыма, уратуе найноўшая распрацоўка нашых інжынераў-канструктараў. Трактар «Беларусь 3523И». Гэта беспілотнік, які прадстаўнікі фірмы дэманструюць на выставах. Але каб працаваў у полі, яшчэ трэба дапрацаваць. Праслухоўваючы размовы чыноўнікаў, атрыманыя ад кіберпартызанаў, мы знайшлі цікавыя факты і пра той беспілотнік, і пра іншыя аспекты працы МТЗ агулам. Юлія Цяльпук працягне. 1 чэрвеня 2021 года у поле вывели макетны ўзор беспілотнага трактара «Беларусь 3523И». Араў ён хаатычна, але патрабаванні да яго тады былі базавыя. Чуем ад начальніка ўправлення канструктарска-эксперыментальных работаў нумар 1 на МТЗ Юрія Козлоўскага, які размаўляў з калегам. Беспилотник показали, уже в пятницу надо АГ показывать. Все на ушах стоят. Понятно. То есть вы сделали беспилотный трактор, который сам сеет, сам пашет, сам убирает. Да. Еле ездит, но еще неизвестно, как он там ездит. Я понял. Ну, хоть эти столбы не рубят. Маразм полный. Шлях ад поўнага маразму да прататыпу, значыць, ужо уцямнага агрэгата, заняў у Менскага трактарнага заводу 3 гады. Сёлета ў красавіку трактар выпрабоўвалі. Акадэмія навук распрацоўвае праграмнае забеспячэнне, каб ён распазнаваў перашкоды на сваім шляху і асабліва людзей. Серыйную вытворчасць плануюць пачаць праз 3 гады. Калі ўдасца, будзе крок у будучыню, лічыць прэзідэнт Украінскай аграрнай канфедэрацыі. Как раз акцентируем внимание на так званых беспилотниках или роботизированной технике. Мы ее уже используем примерно где-то с 2010 года. У нас даже комбайны были и есть роботизированные, которые лучше показывают результаты работы, чем традиционная техника. Леонид Казаченко адзначае, што сучасныя беспілотнікі здольныя распазнаваць пустазелле ў полі, ступень вільготнасці ўраджаю, весці аналітыку і статыстыку, тэлефанаваць начальству. Калі параўнаць з традыцыйнай кіраванай тэхнікай, качество отличное, а выработка в течение 24 часов
В 2,5-3 раза больше зависит все-таки от качества, от того оборудования, которое применяется. Имеет место и в сельском хозяйстве. Гаворка пра амерыканскія і японскія тэхналогіі, да якіх Нацыянальнай акадэміі навук далёка. Сёння МТЗ застаецца на ўзроўні змагання за наладжанне вытворчасці дэталяў і вузлоў для традыцыйных трактароў. Залежыць ад кітайскіх камплектаў. Будете ходить низшими. Потому что конкуренция по вашей продукции колоссальная. Вы это знаете. Юрий Козловский узначальваў канструктарска-эксперыментальнае ўпраўленне, што займалася рэалізацыяй дыктатарскіх ідэяў насуперак санкцыям і тэхналагічным абмежаванням. Мы не пытаемся, нам дают поручения, чтобы мы пытались. Рабіць трактары даводзілася з праблемных частак. У нас проблема по тормозам. Тормоза с завидной стабильностью клинит и прочее. Каких тракторов? Обыкновенных каких. Вот 12-21 чаще, 82-ка реже. Вот что можно в наших тормозах отрегулировать? Что он или выше, или ниже? Так называемую величину свободного хода, правильно? Больше там ни хера не отрегулируешь. А на заклинение тормозов это нисколько не влияет. У далейшай размове Александр Багдусевич прызнае, што ёсць магчымасць ставіць іншыя мокрыя тармазы. Дык чаму б не выключыць з дакументацыі горшыя дэталі? Потому что производство не может сделать. А что вас это колышет? Не, ну я ж тоже хочу хлебушек с маслицем кушать. А так буду голый хлеб или сухари кушать. Таму пакупнікі нават некалькі разоў на год рамантуюць тармазную сістэму. Каждый раз их разбираешь, да? Все знают, какие хорошие тормоза ДМКЗ. На одну праблему наслойваюцца іншыя у тым жа месяцы. Псуюцца сэнсары ад лінтары, на трактарах стаіць несертыфікаванае гомельскае шкло. А ты что, в натуре дал Звереву разрешение сверлить проставку эту на спарке и стягивать МКДором? Ну, наверное, да. Зашибись. Ну, а как выдернуть колесо? А ты знаешь, что это проблема на всех тракторах? Ну, уже сейчас знаю, но до этого не знал. По передним колесам нет такой? Тоже ну, есть. По передним есть тоже. Ну, когда ты от этого дилера избавишься? Или он такой... Никогда. Он один-единственный в этой области. Остальные все организации загублены. Калі выбору няма, а план вытворчасці і збыту высокі, даводзіцца працаваць з тым, што ёсць. Нават у пуцінскай Расіі сітуацыя лепшая вынікае са словаў кіраўніка таварыства «Велтехнік», які наведаў расійскую профільную выставу. Впечатлен был по выставке, как бы, и так вот интересно было. То есть ковыряются, то есть вот делают. У нас как-то так все традиционно, да, то есть 3 изготовителя и все, а там как-то вот я тебе скажу, что приходила куча народу, а мы делаем это, а мы делаем это, а мы делаем то. Боже. Валера, там частнику дают развернуться. У нас же нет. Ну да. У нас зажимают и все. Поэтому у нас, как ты говоришь, традиционно. Вот единственная моя просьба и мое жестокое требование, пока я президент, к вам, ко всем, особенно в промышленности, надо качество. Запатрабаваць якасць куды прасцей, чымся зрабіць. Не кажучы ўжо пра продаж. У верасні на складах стаяла 6500 трактароў. Гэта летні аб'ём 2-месячнай вытворчасці. Стаўка заводу на новыя энерганасычаныя трактары, што, маўляў, будуць на расхват. Каб рабіць больш такіх агрэгатаў, запланавалі мадэрнізацыю прадпрыемства коштам 9 мільёнаў еўра. Юлія Цельпук, Белсат. Цягам некалькіх дзён працаўнікі КДБ прыходзілі да былых палітычных вязняў і да сем'яў асуджаных па пратэставых справах. Людзей дапытвалі, вымалі тэхніку, банкаўскія карты, пагражалі крымінальнымі справамі. Ёсць інфармацыя, што некаторых затрымалі. Праваабаронцы мяркуюць, што чарговы рэйд звязаны з атрыманнем фінансавай падтрымкі. Болей важных навінаў за 100 секундаў. Адыёзны прапагандыст Ігар Тур у эфіры дзяржаўнага каналу АНТ заявіў, што выкрытая сетка кур'ераў дабрачынных арганізацый, якая дапамагае сем'ям палітвязняў. Гаворка пра ініцыятыву Dissident BUI, фонды Buy Soul ды Buy Help. І ўлады нібыта маюць у руках базу, каму рабіліся выплаты. Андрэй Стрыжак і Андрэй Лявончык знеапраўдзілі тое, што трэція асобы атрымалі доступ да якіх-кольвек звестак іхных фондаў. Сюжэт жа Ігара Тура назвалі правакацыяй, скіраванай на падрыў даверу.
Беларуская атамная станція 2 тыдні як не працуе. Пра планавы рамонт першага энергаблоку Белта паведаміла яшчэ 3 снежня. Вось пра тое, што і другі выведзены з эксплуатацыі, інфармацыя не паступала. Ад уласнай крыніцы выданне «Зеркала» даведалася, што імавернай прычынай адключэння было спрацоўванне сістэмы абароны ў выніку парушэння герметычнасці першага контуру, які ёсць носьбітам радыяцыйнага асяроддзя. Імаверны інцыдэнт адбыўся 4 снежня, хоць на сайце БЛАС станам на чацвер, 19 снежня, значылася, што другі энергаблок застаецца ў прамысловай эксплуатацыі. Пасля публікацыі ў Мінэнерга пацвердзілі інфармацыю журналістаў. У справе аб пажары ў віцебскім гандлёвым цэнтры Беларусь магчыма затрыманы ягоны ўладальнік Віктар Вялюга. Як паведамілі ў міністэрстве надзвычайных сітуацыяў, раней у цэнтры выяўлялі парушэнні, якія ў выніку не былі выпраўленыя. Паводле старшыні віцебскага аблвыканкаму Александра Суботіна, папярэдняй прычынай пажару называюць няспраўнасць у праводцы. Беларускія падсанкцыйныя прадпрыемствы, сярод якіх МАЗ і БелАЗ, працягваюць супрацу з акупацыйнымі ўладамі Данешчыны. Правядзенне ў кастрычніку ажно 35 сустрэчаў з беларускімі вытворцамі паведаміла кіраўніца данецкага цэнтру «Мой бізнес» Любоў Лугавая. У Беларусі такога партнёрства не афішуюць. Беларуская малочка – сінонім якасці і найвышэйшых стандартаў. Калісьці. Цяпер жа айчынны кефір скісае яшчэ да заканчэння тэрміну прыдатнасці, а ў сырах выяўляюць небяспечныя для здароўя бактэрыі. Улады праблемы ў галіне спрабуюць схаваць. Вашай увазе чарговыя запісы тэлефонных размоваў чыноўнікаў, якія раскрываюць шакуючыя падрабязнасці стану беларускай малочнай галіны. Кацярына Гардзеева. Кава з малаком і салодкі сырок. Традыцыйны беларускі пад'едак. Аднак, купляючы айчынную малочную прадукцыю, варта задацца пытаннем: а ці бяспечная яна? Інфармацыя, што перадалі нам кіберпартызаны і Белпол, сведчыць, у пагоні за прыбыткам многія беларускія прадпрыемствы наўпрост ігнаруюць санітарныя нормы. Адразу папярэджваем: уражлівым гледачам лепш адысці ад экранаў. Мы праслухалі гадзіны тэлефонных размоваў кіраўнікоў малочных прадпрыемстваў, то уважліва прачыталі закрытыя дакументы Міністэрства аховы здароўя. Звесткі шакуюць. Выкарыстанне беларускай прадукцыі можа быць небяспечным для здароўя. Слова адмыслоўцам. В субботу принудительно заставила мужа купить наш кефир, Наташа. Полный пи***. Спадарыня Алена ведае, пра што кажа. Уласна, яна шакіруе аддзелам продажаў малочнага гасцінцу. Кефір, пра які ідзе размова, сапсаваўся на паліцах крамы яшчэ да сканчэння тэрміну прыдатнасці. Праблемы былі і з іншай прадукцыяй. Переборщили с молоком пленкой. Напрочь отказывается брать молоко впрочем, вплоть до того, что вызвать санстанцию. Можно, Зоя Павловна, там немножко на выходных чуть-чуть подшлифуется, но она порежет, перельет дату, может быть, мне. Перабіць дату значыць суправадзіць сапсаванае малако, ад якога адмовілася адна крама, новымі дакументамі з тэрмінамі нібыта свежага разліву. Цяпер неліквід адгрузіць іншаму прадаўцу з тых, што не мае магчымасці праверыць партыю ў лабараторыі. Канчатковы жа пакупнік даведаецца пра якасць купленых прадуктаў толькі ўдома. Ведаю, што апошнім часам бывае такое, што людзі купляюць малако і на пакеце пазначана, што ў яго тэрмін прыдатнасці яшчэ 2 дні, а яно ўжо кіслае. І я думаю, што это таксама адна з прычын, што попадаюць бактэрыі і, адпаведна, яно не захоўваецца належным чынам. Псуецца ж беларуская прадукцыя праз забруджаную сыравіну, што пастаўляюць айчынныя аграпрадпрыемствы. Сёння ў саўгасах не стае хімічных сродкаў для ачысткі даільных апаратаў. Так, свежанадоенае малако трапляе ў цыстэрны праз трубы, што не прамываюць часам некалькі дзён запар. Пасля кожнай дойкі трэба прамываць усё это абсталяванне, трубы. І, наколькі я ведаю, не заўсёды это якасна робіцца. Калі не прамылі, то там будзе забруджванне, могуць быць хваробы нейкія, і могуць нават быць і механічныя прымесі. У іншых жа саўгасах не стае і самого абсталявання для дойкі. Там малако збіраюць на стары лад. Дзе савецкае абсталяванне стаіць, там проста адкрыты халадзільнік, дзе малако ахалоджваецца, але летам туды часта патрапляюць мухі, якіх проста там слесар бярэ, збірае якім там друшпяком, або садзілка стаіць такая з марлі, ўсё, але ж мухі патрапляюць, яны пераносяць розныя бактэрыі.
Аднак нават і такой сыравіне з мухамі і бактэрыямі айчынныя прадпрыемствы радыя. За малако цяпер ідзе сапраўдная бойка. Надоі ў саўгасах падаюць, а планаў вырабу для вытворцаў ніхто не скасоўваў. Ды й грошы зарабляць неяк трэба. На данный момент 50 с чем-то тонн мы даем на Россию, и остается у нас внутри, который, совсем-совсем критичный, 14 тонн. Гэтак у беларускіх крамах прадаюць малочную прадукцыю крытычнай якасці. Прыдатны ж тавар ідзе ў Расію. Паводле дакументаў, які нам перадаў Белпол, перад адгрузкай ён нават праходзіць дадатковы санітарны кантроль. Калі не пройдзе правяранне, малако і сыры проста вернуць вытворцу. Гэтак не прайшоў расійскіх стандартаў і не трапіў на сяброўскі рынок тавар 61 беларускага вытворцы. Сейчас Россия для практически большинства товаров, которые производятся в Беларуси, это основной рынок сбыта. Рынок сбыта, который они, во-первых, проигрывают по многим направлениям, и те, вот такие как мясомолочка, они упускать не хотят. Это возможность, зарабатывать больше, чем на внутреннем рынке, получать валюту. Получают даже пускай те же самые российские рубли. Дзеля валютныя выручкі, хай сабе нават і ў расійскіх рублях, нашыя прадпрыемствы гатовы гандляваць у страту. Не теряй клиентов. Так минус, Катя. Там не такой минус. У нас минус все. Продавали себе же ущерб, опять-таки, потому что поступала команда сверху, что необходимо продавать это в Россию, чтобы постоянно наш товар находился там. Для режима Лукашенко это такой важный показатель с точки зрения политического контекста, что вот я с вами, я помогаю всем, чем я могу. А нашим стратным прадпрыемствам хто дапаможа? Адказ просты, прыбытковыя калегі. На эканамічна здаровыя заводы вешаюць стратныя. Одной месячной выручки вылезли за то, что авансировали мясокомбинат, а вторая выручка за счет того, что проавансировали колхозы за это время. Куда дальше увеличиваться? Дальше банкротство. Гэтак не пашчасціла некалі вядомаму сваю якасць у прадпрыемству бабушкіна крынка. Замест таго, каб укладаць заробленыя грошы ў развіццё, яны разлічваюцца за пазыкі іншых. Вспоминали про Друдь, которая в Белыническом районе, ее с бабушкиной крынки отдали. Она когда-то, что он говорит, 60 миллионов евро долгов, ее 6 раз можно продать и долги не погасишь. Типа вот просил поддержки директора бабушкиной крынки, что такое наследство досталось. Ну, только что Друдь, это же хозяйство, которое было у Национальном банке. Да. И они все спихнули красиво, да все. Вот теперь мы выграбаем это все, понимаешь? Пакуль дзяржава шукае валюту, а прадпрыемствы айчына мясамалочнага комплексу шляхі, каб збыць неякасны тавар, цярпіць просты пакупнік. Адзіным жа спосабам абараніць здароўе, купляючы айчыннае малако, застаецца асабістая пільнасць пры выбары тавараў. Упаковка должна быть целая, герметичная, без каких-либо дефектов. Если говорим про внешний вид сыра, то он должен быть равномерного цвета, без каких-либо пятен и плесени, с приятным запахом. Я рекомендую выбирать известные крупные бренды, которые часто гораздо больше и тщательнее следят за своей репутацией, а значит соблюдают стандарты качества. Беларуская малочная галіна сёння поле для эксперыментаў уладаў. Хто з вытворцаў здолее выжыць нават коштам здароўя пакупнікоў, а хто застанецца банкротам пасля чарговай стратнай пастаўкі ў Расію. За прыгожай упакоўкай беларускай малочнай прадукцыі хаваюцца сур'ёзныя праблемы. Таму раім пільна сачыць за тым, што кладзеце ў вашай лядоўні. Мы ж з калегамі працягваем выкрываць сакрэты беларускага чынавенства і хутка вернемся да вас з новымі расследаваннямі. Катерина Гордеева, Белсет. Працягваем распавядаць пра рэжым. У праграме «Тыдзень» наша каманда часта распавядае пра крыніцы даходу сям'і Лукашэнкі. Як бізнэсоўцы аплачваюць хацелкі ўзурпатара, як гаманец яму папаўняюць дзяржаўныя прадпрыемствы, падпарадкаваныя кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. Нярэдка сюжэты мы робім у супрацы з кіберпартызанамі, Белполам і калегамі з іншых рэдакцыяў. Цяпер жа прадстаўляем вашай увазе расследаванне журналістаў беларускага расследавальскага цэнтру пра онлайн-казіно «Белбет»,
якім калегі дапоўнілі нашае сённяшняе журналісцкае расследаванне, якое выходзіла таксама ў праграме «Тыдзень». Вы, бацькі непаўнагадовага, дакладна ведаеце, што частку дня вашае дзіця праводзіць у школе, удома робіць урокі і рэшту часу бавіць за камп'ютарам. Звыклая штодзённасць сучаснага падлетка. І вы, бацькі, нават не ўяўляеце, што падчас, падавалася б, нявінных забавак за камп'ютарам вашае дзіця можа страціць сямейны бюджэт. Наши коллеги з Беларускага расследавальніцкага цэнтру звярнулі ўвагу, што непаўнагадовыя бесперашкодна могуць зарэгістравацца на сайце Белбет, платформе онлайн-гульняў, якая належыць дзяржаўнаму прадпрыемству беларускія латарэі. Для гэтага дастаткова нумара тэлефона і фармальнай згоды на працяг гульні. Ніякай дадатковай верыфікацыі, фотаздымку пашпарта ці селфі з дакументам, як бывае на іншых падобных платформах, не патрабуецца. Расследавальнікі звязаліся са службай падтрымання Белбет пад выглядам занепакоеных бацькоў, у якіх дзіця нібыта прагуляла шмат грошай, каб доведацца, ці існуе магчымасць вярнуць сродкі. Мы даем урыўкі размовы. Он играл в них, получается? Да. Вернуть деньги заставки невозможно. А написать куда-то можно, какую-то, не знаю, жалобу, может, рассмотрят ее хотя бы? Жалобу вы можете, конечно, написать, но, опять же говорю, то есть деньги вернуть заставки, это еще не заставки, а за игру никак нельзя. То есть на законодательном уровне. Распрацоўнікі онлайн-латарэю падстрахаваліся спасылкаю на правілах, дзе прапісана, што даючы згоду на ўдзел у гульні, асоба пацвярджае свой узрост, не меней за 18 гадоў. Грошы з гаманцоў ідуць беларускім латарэям. Самой ж прадпрыемства належыць кіраўніцтву справамі Лукашэнкі. Наколькі прыбытковы бізнес пабудаваны на азарце людзей, а таксама хто мае да яго дачынення, мы распавядалі сёлета ў нашым расследаванні. Прыносіць гэты бізнес сапраўды нямала. Даход беларускіх латарэяў з году ў год імкліва расце. Калі ў 2018 выручка кампаніі склала каля 8 мільёнаў рублёў з 80 тысячамі чыстага прыбытку, то ўжо наступным годам беларускія латарэі павялічылі выручку ў 10 разоў. У 2020-м гэтыя паказнікі выраслі да больш як 850 мільёнаў у выручцы. І гэта пры тым, што рэалізацыя папяровых білетаў упарта зніжалася. Але ў 2021-2022 годах кампанія змагла атрымаць ужо каля 2,5 мільярда рублёў. Летась паставілі сабе яшчэ больш амбітныя мэты – зарабіць больш як 6 мільярдаў рублёў. Сакрэтам такога поспеху стала ноу-хау беларускіх латарэяў – онлайн-гульні Белбет, што прыносіць кампаніі 99,8% доходу. Мы идем искать клад. Нам повезет. Проще начать с Белбет. Для гульні карыстальнікам трэба зарэгістравацца, але выпрабаваць удачу можна і ў дэма-версіі на сайце. Праўда, што прапановы там аднатыпныя, на кшталт аднарукага бандыта. Паводле ацэнак самого прадпрыемства, Белбет карыстаецца папулярнасцю. Гэтак толькі за леташні верасень было зроблена больш як мільярд ставак на суму амаль 666 мільёнаў рублёў. Выйгрышы склалі 632,5 мільёна. Да распрацоўвання онлайн-гульняў спрычынілася IT-кампанія «Рыдота» на чале з дырэктарам Дмітрыем Швятко. Паводле інфармацыі на іх сайце, яны стварылі больш як 30 гульняў для онлайн-латарэяў. І падавалася б, нічога дзіўнага ў гэтым няма. Мясцовы рэзідэнт парку высокіх тэхналогій стварае праграмнае забеспячэнне для беларускай кампаніі. Вось толькі ў дакументах знаходзім інфармацыю, што «Рыдота» рэарганізаваная з кампаніяй «Сінезіс», дзе Швятко да пэўнага часу таксама быў дырэктарам. Падрабязней пра кампанію «Сінезіс» і накладзеныя на яе санкцыі, а таксама на што ідуць грошы з выйгранак, можна паглядзець у выданнях праграмы «Тыдзень». Расследаванне ж БРЦ ўжо даступнае на яго YouTube-канале. Марыля Дакуцька, Белсад. Выпаленая зямля, імгненнае знішчэнне ўсяго жывога, радыяцыйнае забруджванне і адключэнне тэхнікі ад электрамагнітнага імпульсу. Зброя, якая ўсяляе асаблівы жах і асабліва непакоіць нас. 1,5 гады, як у Беларусі, паводле афіцыйных заяваў, знаходзяцца расійскія ядравыя зарады. А нават калі іх зараз няма, то яны неўзабаве могуць з'явіцца на нашай тэрыторыі. Што гэта за зброя, якую небяспеку яна нясе, распавядзе Вітаўт Сіўчык. Апакаліпсіс, смерць мільёнаў, паўсюдная радыяцыя, ядравая зіма. Тое, з чым найчасцей асацыюецца ядравая зброя.
Не дзіўна, што пасля здабыцця незалежнасці Беларусь імкнулася як мага хутчэй пазбыцца савецкага арсеналу. Але цяпер, калі верыць заявам Лукашэнкі і Пуціна, усё змянілася. І нам зноў даводзіцца высвятляць, якія могуць быць наступствы ад прымянення бомбаў суднага дня. Што такое тактычная, а што такое стратэгічная ядравая зброя? Як ад яе ратавацца? І чаму ўсё так? Просто элементарно не было возможности поддерживать те ядерные вооружения, которые имелись на ее территории. Политик, який сказал бы, что ну, давайте покинем ядерные ракеты тут у Беларуси, ну его просто бы разорвали. Лукашенко давно ставит вопрос о том, чтобы разместить на территории Беларуси российское тактическое ядерное оружие. Я сюда вез ядерные боеголовки, не один десяток, чтобы вы знали. Если бы ядерное оружие на территории Беларуси было, мы бы об этом знали. Сёння ў свеце ёсць 8 дзяржаваў, якія афіцыйна валодаюць такой смяротнай зброяй. Гэта ЗША, Расія, Вялікая Брытанія, Францыя, Кітай, Індыя, Пакістан і Паўночная Карэя. Яшчэ адна краіна, Ізраіль, хутчэй за ўсё мае ўласную бомбу, але, як казала прэм'ер-міністр гэтай дзяржавы Голда Меір, у нас няма ядравай зброі, але калі трэба, мы яе прыменім. Апроч гэтага, 4 дзяржавы добраахвотна адмовіліся ад зброі. Гэта Паўднёва-Афрыканская рэспубліка, а таксама Беларусь, Украіна ды Казахстан. Найбольшы арсенал у Расіі і ЗША. Пры гэтым расійскія запасы, паводле хірасімскага цэнтру міру, дасягаюць амаль 6 тысячаў боегаловак, а амерыканскіх больш за 5200. А разам на дзве гэтыя краіны выпадае каля 90% усёй ядравай зброі ў свеце. Ядравую зброю прынята дзяліць на стратэгічную і тактычную. Строга кажучы, паводле класіфікацыі ў ЗША і Расіі, стратэгічная ядравая зброя мае далёкасць палёту больш як 5500 кіламетраў. У сваю чаргу тактычная ядравая зброя прымяняецца на адлегласць, вымяраную дзясяткамі і сотнямі кіламетраў. Як правіла, тактычная ядравая зброя менш разбуральная за стратэгічную, бо на носьбіты меншыя далёкасці ставяць меншыя зарады. Тактычная ядерная зброя, тая, што ўжываецца для рашэння невялікіх лакальных тактычных задач, ну, на кшталт знішчэння інжынерных збудаванняў ці зупынення наступу войскаў. Яе магутнасць гэта сотні тонн і ад сотен тонн да десяткаў тысяч тонн выбухоўкі. Стратэгічная, гэта міжкантынентальная ракета ядернага шчыта, мае магутнасць сотні тысяч тонн, то бок сотні кілатонн. А найбольшыя стратэгічныя зарады нават і дзясяткі мегатонаў. Магутнасць лічаць у тротылавым эквіваленце. Гэтак бомба на 10 мегатонаў знішчыць усё ў радыусе 15 кіламетраў. Яшчэ некалькі дзясяткаў кіламетраў будзе ў зоне паражэння. А выбух умоўна-тактычнай боегалоўкі на 10 кілатонаў пакіне пустыню радыусам 800 метраў і выкліча сур'ёзныя пашкоджанні на адлегласці каля 1,5 кіламетра ад эпіцэнтру. Ударная хваля дасягне 5 кіламетраў. Менавіта такую тактычную ядравую зброю, калі верыць Пуціну і Лукашэнку, у 2023 завезлі ў Беларусь. З атрыманнем незалежнасці Беларусь імкнулася як мага хутчэй пазбыцца ядравай зброі. Імкненне да бяз'ядравага статусу было запісанае ў дэкларацыі аб суверэнітэце, а ўжо ў 1992 годзе Верхоўны Савет прыняў адпаведнае рашэнне. Ішла ліквідацыя наступстваў чарнобыльскай катастрофы. Вось Чарнобыль гэта была асноўная тэма, і любы палітык, які сказаў бы, што ну, давайте пакінем ядерныя ракеты тут у Беларуси, ну его просто бы разорвали. Так сразу честно скажем, что в 90-е годы, когда Украина отказывалась от ядерного оружия, так сказать, все дело подписывала, то же самое Беларусь, то же самое Казахстан. В значительной мере это было связано с тем, что просто элементарно не было возможности поддерживать те ядерные вооружения, которые имелись на ее территории. У 1994 годзе быў падпісаны так званы Будапешцкі мемарандум. ЗША былі заклапочаныя з'яўленнем новых ядравых дзяржаваў на аскепках былога СССР і сумняваліся ў здольнасці незнаёмых Вашынгтону краінаў адказна ставіцца
да атамнай зброі. Перадаючы свой ядравы арсенал Расіі, Беларусь, Украіна і Казахстан атрымалі невялікую фінансавую дапамогу і абяцанні ад ЗША, Расіі і Вялікай Брытаніі паважаць іх суверэнітэт, а ў выпадку агрэсіі праводзіць пільныя кансультацыі сярод краінаў-удзельніц. У 2022 годзе, у першыя дні паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну, Лукашенко правёў псеўдарэферэндум, у выніку якога скасаваў бяз'ядравы статус Беларусі. Годам пазней з'явілася заява Путина об размяшчэнні на нашей земле российских боеголовок. Лукашенко давно ставит вопрос о том, чтобы разместить на территории Беларуси российское тактическое ядерное оружие. Началось перемещение ядерных боеприпасов. Уже началось. Уже началось? Оно уже в Беларуси. Возможно, я приеду, посмотрю. Нядаўна аб'яднанне сілавікоў Белпол выпусціла гадзінныя вынікі расследавання, у якім тлумачаць, што ядравая зброя ў Беларусі – гэта блеф. Если бы ядерное оружие на территории Беларуси было, мы бы об этом знали. Разам з тым, амерыканская выведка яшчэ ў ліпені 2023-га пацвердзіла наяўнасць расійскай ядравай зброі ў Беларусі. Сергей Навумчык, які ў савецкі час служыў афіцэрам у ракетным дывізіёне з ядравай зброяй, сцвярджае, што так ці інакш тактычную ядравую зброю можна завесці ў любы момант. Галоўнае, што ёсць палітычнае рашэнне. Пытанне, ці ёсць у Беларусі ядерная тактычная зброя, гэта пытанне акадэмічнае, тэарэтычнае. Я ведаю, што прывезці пускавую установку на платформе чыгуначнай гэта справа 5 гадзінаў. Калі трэба давесці да горадні, справа 2 гадзінаў, калі трэба да Магілёва. Галоўнае ў тым, што прынятае такое рашэнне. Пытанне, ці кожная стрэльба, якая вісіць на сцяне, абавязкова мае выстраліць. У 2022 годзе ЗША ацэньвалі імавернасць прымянення Расіяй ядравай зброі ў 50%. Так сцвярджае амерыканскі журналіст Боб Вудвард у сваёй нашумелай кнізе «Вайна». Так званая спецаперацыя ўзяцця Кіева за 3 дні зацягнулася, і расейцы былі вымушаныя адступаць з Кіеўшчыны, Херсоншчыны і Харкаўшчыны. А кіраўніку Пентагону Ллойду Остану даводзілася пераконваць расійскага міністра абароны Сергея Шайгу не націскаць ядравую кнопку. Гэта ізалюе Расію на сусветнай арэне на такім узроўні, які вы нават не можаце сабе ўявіць. Я не люблю, калі мне пагражаюць. Спадару міністру, я кіраўнік наймагутнейшага войска ў гісторыі свету. Я не пагражаю. У той жа час прэзідэнт ЗША Джо Байден тэлефанаваў лідару КНР Сі Цзіньпіну, і той згадзіўся публічна перасцерагчы ад выкарыстання ядравай зброі. Зараз Кітайская Народная Рэспубліка... Цяпер Кітайская Народная Рэспубліка не хоча змены правілаў дачыненняў між ядравымі дзяржавамі, таму што Пекін мае неўрэгуляваны канфлікт з Тайванем, які цяпер падтрымліваюць Злучаныя Штаты. Калі цяпер нейкая дзяржава, якая мае ядравую зброю, парушыць дамоўленасці, то гэтыя правілы будуць нівеляваны. У выпадку імавернага канфлікту са Злучанымі Штатамі ніхто не гарантуе, што амерыканцы не выкарыстаюць ядравую зброю па кітайскай тэорыі, а кітайцы станам на цяпер не маюць магутнай супрацьракетнай абароны. Тым не менш, сёлета, напрыканцы лістапада, Расія ударыла па ўкраінскім Дняпры гэтак званым арэшнікам. Нібыта звышсучаснай балістычнай ракетай, якая можа несці ядравыя зарады. Таксама Масква зрабіла больш агрэсіўнай сваю ядравую дактрыну. Калі Путін будзе наносіць тактычны ядерны удар па тэрыторыі Украіны, ён зробіць гэта менавіта з тэрыторыі Беларусі. Зрэшты, у 22 годзе так і рабілася. З тэрыторыі Беларусі напалі войскі расійскія, а потым ішлі ракетныя абстрэлы. Не бачу нічога, што перашкаджала Пуціну гэта зрабіць. У такім катастрафічным сцэнары наша краіна становіцца відавочнай мішэнню для ўдару ў адказ. А таму варта ведаць падставовыя рэчы. Калі чалавек загадзя дазнаўся аб ядравай атацы, яму перадусім неабходна спусціцца ў бомбасховішча. Калі да сховішча далёка, неабходна імгненна ўпасці тварам на зямлю, прыкрыць галаву, каб успышка святла ад ядравага выбуху не спаліла вочы, а пасля ударнай хвалі альбо ўцякаць ад эпіцэнтру перпендыкулярна кірунку ветру, альбо бегчы ў сховішча, падбаўшы аб дэзактывацыі, выкінуць вопратку ў поліэтыленавы пакет і абмыць з мылам адкрытыя ўчасткі цела. Варта падрыхтаваць сабе рэспіратар. Радыяцыя ў паветры найбольш небяспечная ў першыя гадзіны. Пазней яна пачне асядаць на зямлю.
Як тлумачыць радыяцыйны хімік Сергей Бесараб, праз 7 гадзінаў пасля выбуху магутнасць дозы радыяцыі ў паветры паменшыцца ў 10 разоў, праз 49 гадзінаў у 100 разоў, а праз 2 тыдні у 1000 разоў. У сэнсе забруджвання тут іншая сітуацыя, чым сумна вядомыя беларусам наступствы аварыі на АЭС. Параўнайце вось тыя 65 кілаграм у бомбы, скінутай на Хірасіму, і 100 тонн з якога-небудзь рэактара ВЭР. То бок розніца 1500 разоў. Да таго ж пры выбуху ядзернай бомбы у ападках будуць у асноўным кароткажывучыя ізатопы. То бок это барый 140, там 13 дзён, стронцый 89, он 2 месяцы амаль, цырконь 95, таксама каля 2 месяцаў. Параўнайце са стронцыем 90 і цезіем 137, і іхнія паўраспады па 30 год. Да? Напрыклад, таго ж йода 131, гэта асноўная зброя АЭС, зброя. Пры выбуху ядзернай бомбы амаль не будзе. Ядравая зброя ўжывалася толькі двойчы ў гісторыі. У халодную вайну абодва бакі, здавалася, зразумелі, што сама магчымасць нанесці атамны ўдар мае нашмат больш сэнсу, чымся рэальнае ўжыванне такой зброі. Тым страшней гучаць безадказныя заявы, што мы апошнімі гадамі рэгулярна чуем з Крамля. Вітал Ціўчык, Белсат. Набліжаюцца каляды, і першымі ў аўторак і сераду раство будуць спраўляць каталікі, грэка-каталікі і пратэстанты. У Беларусі гэта амаль чвэрць насельніцтва, больш за 2 мільёны нашых суграмадзянаў. Я хачу пазычыць усім вам спакойнага і шчаслівага свята побач з блізкімі. Няхай гэтыя дні прынясуць у вашыя сэрцы мір, любоў і надзею на лепшую будучыню. Гэта быў тыдзень з Ігорам Кулеем. Пабачымся з вамі праз 7 дзён у апошнім у гэтым годзе выданні нашай праграмы. Да сустрэчы!